сыходзіць у гісторыю. Яму на змену прыйшоў сучасны атракцыён «Дзіцячае кола агляду». Яно, дарэчы, разлічана на наведвальнікаў рознага ўзросту. Сумарная вага людзей у адной кабінцы не павінна перавышаць 120 кілаграмаў. Для малых да 3 гадоў катанне будзе бясплатным. Ператварэнне закранула і іншыя атракцыёны. Дзіцячая карусель «Званочак» сустрэне новы сезон у абноўленым выглядзе, як і папулярныя ў юных гамяльчан верталёты. К началу активного сезона 2026 года наше предприятие установило 3 новых аттракциона и обновило еще 2 детских. Уже смонтирован аттракцион для самых маленьких наших посетителей. Это детское колесо обозрения. Он не ограничивает посетителей какими-то возрастными рамками. Единственное ограничение – это нагрузка на один посадочный модуль 120 килограмм. Детишки до 3 лет могут кататься здесь бесплатно. Мы очень надеемся, что этот аттракцион понравится нашим посетителям и достойно займет свое место в репертуаре наших аттракционов. Усе атракцыёны прайшлі праверку бяспекі і ўжо працуюць. А вось галоўнае абнаўленне гэтага года «Дзіцячае кола агляду» пакуль толькі рыхтуецца. Атракцыён праходзіць выпрабаванні. Чакаецца, што ў красавіку ён прыме першых пасажыраў.